пераходзім да наступнага удзельніка, гэта Алексей Кравалак, які закране тэму педагогізацыі Чорнобыльскай атомнай электростанцыі ад драмы да файнага падарожжа. Добрый день, я, напомню, с микрофона голосовать. Мне такая спроба поделиться думками относно того, что изменилось за опошние уже 30 годов, тут не по операции, весь час про это забываю. А так само я поспробую связать свои тезисы с тем, что с теми выступами, какие были уже попередние, да, относно того, что мы, это такое, само собой, это мы ведаем и без того, что я буду казать, относно того, что мы не бачим радиации, мы не можем зразуметь, там, чим адрозніваецца, без належного абсталявання цезий, плутоний и так далее, мы не можем ни густ, ни смак, ничего из этого отчуть. И все это стварает, насамрэч, такую, когда мы кажем про медиа споживание, про то, что мы на сегодняшний момент живем в информационном громадстве, когда у нас большая частка информации, с якой мы сутыкаемся, то то, что мы ведаем об тем, что здараецца вакол нас, это пэўная рэпрэзентацыя, якія мы атрымоўваем праз интернет, телебачение, радио, газеты. Мы не бачили амаль что ничего в своей житті на свои власные вочы, потому что мы споживаем выключно рекламу, некие іншие продукты репрезентации. И у гэты самый момент Чорнобыль, на великий жаль, атрымоўвае нешта, ён амаль что может быть прираўнены до того, что мы назираем, когда стыкаемся с рекламой, когда там нам тлумачыцца про некие фантастичные з'явы косметики, там, сродкаў гигиены, ежи, чего завода. Там так само есть шмат неверагодных рэчаў, якія мы не можем побачить. Супербактерии, супер там витамины и так далее. Мы не можем это побачить, а для рекламы нам это показывает. Для нас это начинает восприниматься как такие, насамрэч існуе такие, я думаю, не варто згадувати там певні бренди, каб лишний раз їх не рекламувати, але ми всі бачимо ту рекламу там сродків, які допомагають нам стати більш здоровими, привабними і так далі, які діють таким фантастичним чином, які ми не можемо розглядіти мікробів там чого-небудь ще, але вони використовують наш організм, як таке поле для битви з тим, що нам перешкоджає. И атрымоўваецца, что когда мы кажем про наступствы Чорнобыля, мы не можем их побачить, большая частка людей не может это побачить. Кожны год, безумоўна, раз на год абавязкова все меды узгадываюць про то, что так, дакладна, там, столькі-то гадоў назад нешта здарылася, и пасля гэтага на наступны дзень, ці праз тыдзень, про гэта ізноў забываецца. Але прычым пры гэтым, тэма Чорнобыля, она пачынае вельмі паспяхова выкарыстоўвацца ў якасці такой рэкламнай. Яна мае пэўную... Тут мы можем гэта паспрабаваць параўнаць, напрыклад, з Титанікам. Безумоўна, гэта не параўнальна па колькасці ахвяр, па маштабу, але гэта, безумоўна, чалавечая трагедыя, ахвяры, гісторыі кахання, згубленыя надзеі, зламаныя жыцці. То бок гэта вельмі такая у двукосці, конечно, але добрая тэма для того, каб можна здымаць кіно, рабіць камп'ютарныя гульні, пісаць кнігі. Гэта такая тэма, ніхто не ведае, як там было, і ніхто не можа патлумачыць, як насамрэч выглядае радыяцыя, таму мы можам пра гэта здымаць усё, што заўгодна. І калі мы яшчэ дагэтуль дададзім такія асаблівасці глэм-капіталізму, глэм-капіталізм — гэта такая канцэпцыя Дмітрія Іванова, расійскага сацыолага, адносно того, что сучасная версия капитализма — это таки наяўнасць гламура, такая вельмі прынцыповая рэч. И там одной из таких отметностей является стварэнне максимальное, все что завгодна может подаваться праз рейтинги и топы. Топ-10 чего завгодна. Калі зараз мы с такого кшталту информационной афарбовкой мы сутыкаемся штодня. Топ-10 самых комментуемых новин на сайте X. Топ-10 самых популярных выданий у нашей книгарни. Топ-10 лепших фотоздымков по версии такого-то часописа. То есть мы не читаем, мы перестаем уникать у сутнасць неких проблем. Нам для нас это не хвалюе. Нам достатково, как мы доведались, нам потребен некий рейтинг. И Чорнобыль, он так само вельмі добра
потрапляе ў такія рэйтынгі, да? Топ-10 камп'ютарных гульняў пра Чарнобыль. Гэта можа быць Сталкер, у тени Чернобыля, Сталкер, Зов Припяти, Call of Duty, Half-Life Чернобыль, Чернобыль Команда, Чернобыль и так далее. Это может быть адмысловы рейтинг фильмов. Это будет «Аврора», «В субботу», «Год собаки», «Завтра», «Забороненная зона», «Монстры», «Мотыльки» и так далее. Мы не задумываемся про то, что на самом деле здарылася с этими людьми. Где яны зараз, як у іх змяніліся лёсы. Не, просто калі мы чуем Чарнобыль, то добра меды ўспрымаюць гэта як чарговую нагоду. Давайте мы да чарговай гадавіны катастрофы зробім яшчэ адзін хіт-парад. Гэта будзе хіт-парад кніг, фільмаў, камп'ютарных гульняў. Гэта залежыць ад мэтавай аўдыторыі канала. Канала, сайта. І праблема не разглядаецца. Гэта класна. Мы узгадалі, мы паставілі. Можна зрабіць нейкі тэст. Што вы ведаеце пра Чарнобыль? Можна прайсці нейкую віктарыну, але гэта не вырашае пытанне. Гэта дазваляе просто, гэта все ператварае Чарнобыль у такую гейміфікацыю. Это такая гульня, мы просто гуляемся, як бы гэта магло быць. Што мы ведаем пра Майкла Джексона? Напрыклад, да, вось калі нарадзіўся, дзе вучыўся, чым займаўся. Прыблізна тое самае адбываецца і з Чарнобылем. Навошта? Гэта не мусіць быць сумна. Гэта мусіць быць такое файнае, выдатнае падарожжа. У папярэдняй сесіі, дзе я быў модератор, я выпадкова, безумоўна, абмовіўся, калі сказаў пра бікіні-ботам, але я зразумеў пасля той прэзентацыі, што тэма майго выступа павінна была быць бікіні-айсланд супраць бікіні-ботам. У тым сэнсе, што бікіні-ботам гэта месца, дзе жыве Спанч Боб, да? Для тых, можа быць, дарослых, якія не ведаюць гэтага файнага, сучаснага такой мультика, які з'яўляецца энцыклапедыяй неоліберальнага жыцця. Так вось, безумоўна, гэта можа быць выпадковасць, але гэта вельмі тыповая з'ява, калі назвы, даты, сітуацыі, яны пераходзяць, то бок, калі мы не можам забыць нейкую падзею, то мы можам змяніць сэнс у, гэта такая праца з памяццю, што адбылося ў гэты дзень. Вельмі проста, у Беларусі 2000, не боюсь памыліцца, 5-6 гадоў таму, можа быць, нават менш, у дзень, калі адбыўся выбух, увесь свет сумуе паводле ядерного выбуху ў Нагасакі, у Беларусі астравцы заклалі капсулу на месцы будаўніцтва АЭС. З цэлага году, з 365 дзён немагчыма знайсці іншай даты, так? Таму што калі хтосьці пачынае казаць, а сёння нагода сумаваць, не, сёння нагода святкаваць, таму што ў нас з гэтага мы пачалі. І гэта так здзіўляе. Калі мы... Так, і такіх вось варыянтаў пераасэнсавання, пераазначэння, калі мы змяняем, мы, меды, людзі творчыя, якія што-небудзь спрабуюць зрабіць, гэта кожны раз сутыкаецца. З аднаго боку, гэта амаль імгненна можа быць названа «Вы спрабуеце перапісаць гісторыю». Было не так, гэта можа быць памяць ветэранаў, гэта можа быць, але куды зніклі ліквідатары? Я не ведаю, все прысутныя ведаюць, што ў Беларусі зараз няма больш людзей, якія называюцца ліквідатарамі, таму што іх прымусілі змяніць свае пасведчанні, зараз яны пацярпелыя. Былі людзі, якія асэнсавана выконвалі абавязак, таму што былі у войску ці неяк яшчэ, а зараз яны ахвяры. І гэта зноў-такі змяняе, гэта можа быць фармальнасць, так? Была адна картка, стала іншая, але гэта змяняе сэнс. Таму што вы хто? Вы патрапілі не пад той дождж, вы нешта яшчэ з вамі здарылася, вы ў гэтым самі вінаваты. Гэта як да таго, што сказаў Мікола, што гэта такая стратэгія, якая разгортваецца паслядоўна, і мы не кожны з элементаў мы не заўсёды гэта бачым, таму што гэта адбываецца, і гэта адбываецца. Гэта не тая тэма, пра якую кожны дзень будуць шмат разоў казаць і ўзгадваць. Таксама, як такія медыа нагоды, напрыклад, 5 гадоў таму да 25-годдзя выбуху у Чарнобылі Яндекс Мапы зрабіў такі сервіс, як магчымасць, гэта як канкурэнт Google, калі можам бачыць, што знаходзіцца на вуліцах, зрабіў падарожжа ў Чарнобыль, у горад Прыпяць, вы маглі пагуляць па гэтых вуліцах. І
дагэтуль, калі вы карыстаецеся Яндекс.Мапс, вы можете зайти і пабачыць, што там, ну, безумоўна, там не ў рэжыме рэальнага часу, гэта было знята там у нейкі перыяд. Але галоўнае, што гэта такая класічная момант, што мы да чарговай гадавіны зрабілі файную медыйную штуку. Яна амаль што нічым не адрозніваецца ад кампутарнай гульні, калі вы ходзіце па Чарнобылю і забіваеце монстраў. Вы тое самае робіце, толькі гэта Яндекс.Мапы, там няма людзей, ну, як бы снег, пуста. Ну, і просто атрымоўваецца, што, ну, такая класічная бодрыяраўская сітуацыя, калі мы не ведаем, дзе тут навіны, а дзе гэта мастацкая такая выдумка, сімуляцыя, сімулякры. І гэта ўсё наши, ну, як наши, ну, я, напэўна, нават сусветныя медыа, ну, тут шмат казалось пра там атамнае лобі і так далей, але ўсё гэта прыводзіць да таго, што мы ўспрымаем гадавіну Чарнобыля, ну, як такі, ну, звычайны медыа, там, ну, як Дзень сурка, разумееце? Вось кожны дзень сурка неабходна паглядзець фільм Дзень сурка. Вось кожную гадавіну Чарнобыля не варта ўзгадваць, а ёсць нейкае такое медыаспажыванне. Мы мусім паглядзець новы фільм пра Чарнобыль, прачытаць новую кнігу, пагуляцца ў новую гульню. Вось у гэтым, як бы, я бачу асноўную праблему, што ад такой гісторыі з драмай, там, са зламанымі жыццямі мы пераходзім да таго, што, ну, мы проста спажываем чарговыя медыапрадукты. Яны, конечно, цікавыя, шмат людзей над імі працуе, але, як бы, ну, ці патрэбна нам гэта. Гэта такі высновы, да? Ну, каб там усім хапіла часу. Гэта пра, ну, гэты працэс, як бы, камадыфікацыі, калі мы ператвараем Чарнобыль у такую звычайны тавар, ну, ён, безумоўна, такі сумны, не заўсёды гэта, ну, ёсць тыя, каму падабаюцца, ну, як бы, гатычныя такія вобразы, да, там, фільмы жаху і так далей. Ну, Чарнобыль адзін з іх. Па-другое, мы тут бачым, што выдаляецца так званае гуманітарнае ці чалавечае вымярэнне, што мы не бачым за гэтым ніякіх лёсаў, зламаных жыццяў. Гэта проста, ну, як бы, аб'екты, дзе мы можам, ну, як бы, паназіраць за тым, што адбываецца. То бок, як звычайная кампутарная гульня, мы разумеем, што гэта, ну, гэта гульня. Мы зараз можам, як бы, выйсці з яе, і ўсё, і жыццё далей працягваецца. То бок, Чарнобыль гэта такая гульня. Мы, як бы, выходзім, і далей ўсё класна. Ну, насамрэч, на жаль, няма такой кнопкі, каб мы маглі выйсці. І апошняе гэта тое, што вось калі для Беларусі з аднаго боку зараз гэта такі адзін з сумных нагодаў, калі людзі ў свеце ведаюць што-небудзь пра Беларусь, у тым ліку, акрамя там іншых такіх назваў і імёнаў, да, гэта будзе, безумоўна, Чарнобыль. Але гэта не ўспрымаецца як такая, ну, як бы, гэта ўсё выглядае вельмі дзіўна на фоне будаўніцтва АЭС, таму што, як бы, тая краіна, якая там больш за ўсіх пацярпела ад таго, што адбылося, зрабіла вельмі дзіўныя высновы, як бы, імкнецца ў нейкую будучыню, якая, спадзяецца, будзе светлай. Добра, напэўна, на гэтым я магу спыніцца, калі ёсць пытанні, гатовы адказваць. Дзякую. Вельмі падобны на медыйны гульнёвы той самай, калі ласка. Представляйте. Світлана Маковська, місто Київ, Україна. Скажіть, будь ласка, ви окреслили проблему, да, що в нас, в принципі, існує певне перетворення інформації про Чорнобиль на таку своєрідну забавку. Да? Які ви можете навести чи запропонувати шляхи зменшення відсотку тих видів, форм подачі інформації про Чорнобиль в медійному просторі? Не маленько. Я думаю, что, ну, если меня чуваць, да, то гэта основная, ну, снова-таки, гэта не то, что там зрабіць такое правило агульнае, але гэта можа ситуация, ну, может быть, гэта вельмі наивно гучыць, але ситуация может змяніцца, калі про Чарнобыль не будуць узгадваць раз на год. Калі гэта такая буде тэма, про якую, ну, калі гэта нешта, што клапоціць, то бок тое, што працягваецца, да? Про гэта ўжо будзе складана, ну, калі ёсць нейкая такая, ну, як бы, экстрэмальная сітуацыя, то пра гэта звычайна не жартуюць. А калі гэта ўзгадваецца як такая, ну, вонкавая падзея, там вось нешта адбылося, мы далей будзем просто, вось я самая лёгкая ці відавочная, на мою думку, гэта тое, што, ну, не рабіць з гэтага выключна медыйны
такую медийную нагоду. Раз на год ритуально мы узгадали, все далее. Дякую. Ну і ще Ще я коротенько, просто і там ще коротко два. завершу свою думку. Можливо, треба все ж таки, ви озвучили те, що не знаючи про Чорнобиль, люди поринають в якийсь простір, який начебто їм про нього розказує. То от, власне, в цьому році наш Центр захисту культурної спадщини від техногенних катастроф в Чорнобилі організовує виставку матеріальної спадщини, ті експонати, які вдалося зібрати в зоні ураження після Чорнобильської катастрофи, і показати загалу те, що вдалося зберегти, яка була культура, які були особливості тих чи інших матеріальних форм, і, зокрема, і духовної культури на цих територіях, архівні матеріали, фотосюжети, відеосюжети, які були впродовж з 1990 року зібрані центром. Можливість є їх презентувати в Чорнобилі, тому всі присутні, залюбки запрошуємо. Сподіваюся, що це буде вдало і все ж таки подивитись своїми очима. Тут аудиторія посвячена, але все одно доторкнутися до того, що вдалося зберегти. Дякую. Руслан, Олексій, ви так дуже цікаво здорову тему, але у нас є досвід, маєте на увазі в Україні, є досвід іншого кінця палки. Голодомору на 32-33 рік. І одна із, один із каміння в город Ющенка про те, що він Україну перетворив за час свого президентства в сплошний голодомор. І вже питомі там українці і націоналісти навіть вже інколи вже просто не витримували цього пресінгу медійного на тему цієї трагедії. І насправді зараз навіть медіа дуже мало на цю тему інформації, а люди намагаються просто відштовхнутися від цього, бо їх реально забили голодомор. От щоб не вийшло, це можливо, що з Чорнобилем в якійсь мірі теж ця історія, її легко перетвориться. Я тут просто хотіла додати, у мене так само було питання, може не питання, це заувага, ми тут дагэтуль казали про травму, з якої треба виходити. І, зрозуміло, що це може не самий лепший вихід з травми, але це вихід з травми. Так ці ні. Ой, я думаю, что это таки выход, он яшчэ больш небяспечны, в том сэнсе, што гильотина — гэта лепшы сродак ад галаўнога болю, да? Бо гэта прыблізна таксама выхад класны, нам там памагае. Просто тут нема такого простага адказу, я не могу сказать, что я выдатна разумею, что гэта не значит, что кожны дзень выпуск навінаў мусіць пачынацца, што адбылося. Але пытанне ў тым, каб гэта інфармацыя не была згублена, у тым сэнсе, каб пра гэта можна было яшчэ ўзгадваць. Таму што, зноў-такі, пасля Чарнобыля, не могу казаць пра всю Беларусь, але ў Мінску дакладна, калі вы зараз недзе ў горадзе бачыце гадзіннік, там ёсць календар, каб вы дакладна ведалі, які сёння дзень, які зараз час, і часам яшчэ там паказваецца, калі ёсць магчымасць, колькі зараз плюс 5, плюс 10. Пасля Чарнобыля, для таго, каб супакоіць людзей, там таксама паказвалі радыяцыйны фон. Ёсць пытанне, напэўна, як гэта вылічыць. Я ў гэты дазіметр, ён зараз у розных месцах ён быў розны, але, безумоўна, ў межах нормы. Але у пачатку 2000-х яны кудысьці зніклі. Таму што вось гэтае нагадванне пра тое, што гэта як такая маленькая дробязь, але яна адсылае любы чалавек, мне падаецца, можа быць, я памыляюсь, любы чалавек, які разумее, што гэта значыць гэта мілірентгена ў гадзіну, узгадвае адразу пра Чарнобыль. Але каб мы проста не ўзгадвалі пра гэта, навошта вы пра гэта будзеце думаць, таму што вы адразу мусіце разумець, што ёсць норма, а ёсць месцы, дзе няма нормы. І гэта ўжо вы пачынаеце пра гэта памятаць, пачынаеце пра гэта хвалявацца. Не трэба хвалявацца. Гадзіннік, дата і надвор'е. Клас. Яшчэ
одно питання, можу дозволити. Можете, Добре. Така репліка, ви своїм виступом дійсно дискурс розвернули дуже вдало, як на мене. Помітили ці акценти. Я хотів би сказати те, що ви підняли це питання тут. Мабуть, квінтесенція сьогоднішнього виступів сьогоднішніх, тому що від етнології, етнографії до політики. І нарешті, от тут квінтесенція в чому полягає? В тому, що ми повинні свідомо напрацювати тепер алгоритм діалогу, який відбувається з подачі суспільства сьогодні, не з подачі держави. Так, от альтернативна, скажімо, подія тут відбувається у Мінську сьогодні. І диктувати своє бачення, делегувати його, точніше, скажімо, коректно, до тих комеморативних практик, які повинні бути сприйняті на сучасний запит віду в суспільному. Тому що якщо нам нав'язуватимуть, як пам'ятати про Чорнобиль, чому ми повинні пам'ятати про Чорнобиль, і з одного боку залякуватимуть, з другого боку спекулюватимуть, так як ви кажете, на бізнесі, на продуктах, потім це стане предметом, знаєте, такого загравання з одного боку, кнута і пряника. А в нашому випадку усна історія і несе на собі ту функцію соціальну, комунікативну, яка є основною, мабуть, не навіть науковий сенс пошуку, не сенс якогось популізму, в яких зараз ви діапазонах чітко поставили, існує це питання, тому що до комп'ютерних гулянок? Гульням. Да. В общем, це тут дуже цінно, те, що ви зараз цю тезу виголосили. В принципі, навіть не питання, такі репліки. Дякую. Тоді 5 слов я спробую вкластися. Тоді можна тільки згадати ось виступ Миколи, який казав про те, що Гэта, ну, якби, організації на кшталт МВФ і інших, які, ну, якби, які спробують, ну, праз там інших повпливати на те, яким чином журналісти описують цю ситуацію. Не там забруджена територія, а розвиваючися. Тобто, ну, напевно, те, що ви кажете, це так само аналіз тих, ну, якби, мови, дискурсу, да, Це що... штучні кліше, і тоді нам дійсно подають Так. цукерочку, завернуту в ту горку, яку там їжте.